Прывітанне ўсім. Дзякуй, што глядзіце гэты канал. Дзякуй за добрыя словы пра наш праект на Раство. Слава Господу, усё атрымалася, і мы вельмі задаволеныя результатам. Зараз з'явілася невялікая магчымасць штосьці стварыць, таму я вырашыў распавесці вам некаторыя таямніцы гэтай гісторыі, як ствараўся дадзены фільм, з якімі цяжкасцямі мы сутыкнуліся і як усё гэта было пераадолена. Прыемнага прагляду. На Ютубе я ўжо маю пэўны досвед, таму прыкладна ведаў, што будзе наперадзе. Канешне, мы і раней стваралі і прымалі ўдзел у розных мерапрыемствах. Чаго толькі можна распавесці пра штогадовыя 5 музычных вечароў у Богданаўцы. Але тое было ў мінулым і хацелася чагосьці яшчэ большага. Адразу было зразумела, што гэта будзе самы амбітны відос, у стварэнні якога мы прымалі ўдзел. Рыхтавацца, відавочна, мы пачалі загадзя, прыкладна ў кастрычніку. Быў напісаны сцэнар, пачалі збіраць і шукаць людзей для адпаведных ролей. Тут ужо праблема адлегласцей. Мінск, Нясвіж, Янаў, Пінск, Слонім ды іншыя гарады нашай краіны не вельмі ж спрыяюць, каб збірацца на рэпетыцыі доўгімі восеньскімі вечарамі. Хоць бы сабрацца раз у месяц, але нават так у нас не атрымалася. Дзякуй сучасным тэхналогіям. Рэпетыравалі мы падчас відэаканферэнцый у Діскордзе. А асабіста сабраліся поўным складам толькі ў дзень здымак. Але пра гэта трыху пазней. Доўга мы шукалі памяшканне, што адпавядала нашым жаданням, каб было зручна выставіць відэаапаратуру і святло, каб гук быў прыемны, ну і дэкарацыі можна было пабудаваць. Зупынілі свой выбар на звычайнай вясковай хаце. Канешне, у ёй ніхто не жыве, а асноўнае памяшканне выкарыстоўвалася як склад рэчаў. Ёсць над чым папрацаваць. Выносім усё, што будзе перашкаджаць, і вызваляем пляцоўку. Вольнай прасторы нам патрэбна вельмі шмат. Усё, што больш-менш рухомае і лёгкае, выносім вонкі. Цяжкае перасуняем у іншы вугал хаты. Будуем велізарную вежу, канешне, але з плюсаў, калі мэбля застанецца ў памяшканні, рэха не будзе разносіцца па пакоі і не пашкодзіць гук. Асобным пытаннем быў запіс уступу. Шукалі мы фактурную печ, як вы бачылі, знайшлі. Дзякуй гаспадарам за дазвол і дапамогу. Спадзяюся, вам спадабалася, як мы ўсё зрабілі. Саша, выключи свет. Подожди. Часу ніколі не хапае. Звычайна, у кожнага сваё асабістае жыццё, сям'я ды праца, а яшчэ адлегласці. Таму шанец у нас быў адзіны. Абмеркавалі дату, адразу дамовіліся, што на гэтую справу мы выдзелім цэлы дзень. За тыдзень да дня Х цяжкасці атрымалі свой працяг. 2 акцёры не змаглі сустрэцца з намі па аб'ектыўным прычынам. Краіць сцэнар мы не захацелі. Яшчэ адзін цуд, дзякаваць Богу, знайшлася замена. Сейчас, шина. Ну я шины объявлю. Я буду брать, типа, сцена 1, дубль 1, бла-бла-бла, дефолт. Да, прикинь, Тася. Все по-серьезному. Мы профессионалы. Это наш второй видос. Рождественский. Третий, ладно. Ну все. Думаю, неудачный. Сцена 1, дубль 1. Вечарам пятніцы мы часткова сабраліся ў хаце, каб стварыць дэкарацыі і выставіць святло. Вось некалькі кадраў, як гэта адбывалася. Добрый вечер усім. Здымаю матэрыял на бэкстейдж. Людзі працуюць. Зараз пятніца, вечар, рыхтуем фон. І завтра ўжо будзем здымаць ролик. О, это вообще красиво. Ну вот, нарыж таким, типа, можешь мне его нарыть? Он там, типа, сам Ауч. прикрутит. Я не сняв. Выгляд просто невероятный. Я вам скажу. Малайцом, все малайцом.
Раніца суботы. Ідзе канчатковая падрыхтоўка, выстаўляем апаратуру, даводзім да ладу дэкарацыі і фон. Заканчваем прыгатаванне прысмакаў, футажы павінны быць аўтэнтычнымі. Ежа сапраўдная, беларуская кухня. Можа, калісьці на сваім канале падзялюся рэцэптамі якіх-небудзь нацыянальных страў. Як ви А були? чого вони поставили? Вам нашу картошку. А, Да. Да збили почти по согласі, що по цим рукам буде. Топім грубку, але гэта амаль не мае ніякага эфекту. Грубка амаль не дае цяпла, а праз некалькі дзён пасля завяршэння фільма яна ўвогуле развалілася, таму ў памяшканні было даволі холадна. Але падчас перапынкаў грэліся як маглі. Пайшла доўгая па часу праца па запісу відэа. Хацелася адзняць усё максімальна хутка і якасна. І ў нас атрымалася, бадай што не ў храналагічным парадку. Не хацелася марозіць людзей, таму адразу адзнялі агульныя сцэны і песні, а ўжо потым дабавілі ўстаўкі з тэкстам з Бібліі. Так што нагароду за самы трывалы тэрмін на пляцоўцы атрымоўваюць апосталы. Да, все можна? Давай. І ось що цікаво. Штосьці ў нас атрымалася адразу, штосьці даводзілася пераздымаць. У адзін момант адмовіла адна з камер, што таксама ўскладніла б працу аднаму з мантажораў. Дзякаваць Богу, гук запісаўся добра. Выкарыстоўвалі мы 2 мікрафоны. Адзін на падлозе, другі пад столяй. Апошні ў нас быў асноўным, і яго і выкарысталі. Не откладайте на долгий час. я думала, що ви з Ваней пошукали слова. Запросите его в свое життя. Практично перевернула. Праца працягвалася да апоўначы. Усё атрымалася, як планавалася, нягледзячы на цяжкасці. І за гэта таксама дзякаваць Богу, бо іншага дня ў нас больш не было. На наступны дзень мы зноў раз'ехаліся па розных кутках нашай краіны. Люди. Пан нічого улыбався. Що там по машині? Я просто- Антон Захарков, там гітара, там трохи... Ні, то гітара- Это потом. Гітара ж була, він же там грав. Пачаўся яшчэ адзін адказны этап нашай працы – монтаж. Тут таксама не без цяжкасцей. Наш монтажор адразу ж злёг у шпіталь. Не, гэта не мы яго выматалі настолькі. Проста так атрымалася, і хвароба не была звязана з нашай дзейнасцю. Спадзяваліся мы, што ён хутка пойдзе на папраўку, але здарылася не як марылася. Прамовіў стары Сімеон, калі ўпершыню ўбачыў маленькага Ісуса. Записані ту і да. Канешне ж, разлічвалі мы на іншае і страцілі час у чаканні. А раство ўсё набліжалася, таму монтажом заняўся я асабіста. Сцена 10, дубль 1. Ян, Лука, Матвей. Приехали. Нічого собі забув. Ти можеш починати в будь-який момент. Собрались. Все, давай, говори. Будеш говорити? Ну так говори, ну. Яшчэ час пайшоў на тое, каб сабраць увесь матэрыял на маім лаптопе. Добра, што на працы быў водпуск, і я атрымаў 3 дні на гэтую працу. Потым падключыліся яшчэ людзі, што дапамаглі з графікай і тэкстамі, а таксама у аўдыямантажы песен. Хутка прийдуть. Вони там должны вже бути, да. Ми трохи забули. Так я ж вам кажу. Да. Ну, там стояв. Ну нормально, сейчас этот момент Шира з окна О, начинает. завіруха. Да. Только станьте на местах. Дарэчы, мелодыя, што гучыць на фоне, таксама напісана адным з нашых музыкаў. За што яму асаблівы дзякуй. Медленнее. Мы видео замедленно включили. Він тобі Говаленко, блядь. Все, соберись. Яка песня пятая? Хоць і планавалі мы ўсё зрабіць загадзя, але знешнія абставіны нам перашкаджалі. Скончыў я канчатковы рэндэр праекта толькі раніцай 25 снежня. Прэм'ера ўжо хутка. Пачаў загрузку на YouTube. Тым часам былі размешчаны аб'явы на аўтобусных прыпынках вёсак нашага раёну. І за 2 гадзіны да публікацыі я сутыкаюся з абмежаваннямі YouTube.
Часу няма, таму вымушаны быў пачынаць усё спачатку і загружаць фільм па частках. Урэшце рэшт, усё атрымалася, хоць і са спазненнем на 2 гадзіны. Дзякуй Богу. Гэта мы таксама ўспрынялі як нейкую духоўную барацьбу і стараліся не сумаваць, хоць перажыванняў перанеслі шмат. Нарешті, ось і знакомітое сімейство. Вітаємо! Ще раз. Ужо пасля прэм'еры атрымалася ўладзіць усе пытанні з адміністрацыяй Ютуба і поўную версію вы маглі ўбачыць раніцай 26 снежня. Дзякую усім тым, хто пераглядзеў канчатковы ролік яшчэ раз і падтрымаў яго праглядамі і каментамі. Дзякуй вам, паважаныя гледачы. А яшчэ вялікі дзякуй тым людзям, што непасрэдна ўдзельнічалі ў гэтым праекце. Кажам мы гэтыя словы ўсім, хто прымаў удзел у здымцы дадзенага роліка. А менавіта Ільючыку Антону і Вераніцы, Ільючыку Віталю і Тацяне, Ільючык Віктару, Мелюху Івану, Ільючыку Мікалаю і Раісе, Хілько Іллі і Таісіі. За дапамогу ў стварэнні дэкарацый дзякуй Антоновіч Ларысе, Антоновіч Александры Тимофеевне, Антоновічу Александру, Ільючык Тацяне. А таксама дзякуй Ільючыку і Антоновічу Дзмітрыю, што да апошняга былі з намі, але не змаглі паўдзельнічаць у стварэнні відэа непасрэдна. Спадзяюся, Господ дазволіць папрацаваць разам у будучыні. А яшчэ асобная падзяка нашаму відэааператару Івану Мендзіну. Їдеш ти зараз в Єсвіж, бураки полоти. Та я вже там був, этот полов. Все, тихо. Ставка. Падпішыцеся на канал, каб не згубіць нас, падзяліцеся сваімі меркаваннямі і пажаданнямі. Да сустрэчы ў будучыні і да пабачэння! Падчас стварэння дадзенага роліка да нас прыйшла бяда. Пайшоў у вечнасць наш сябар, наш настаўнік, пастар, пісьменнік Мікола Ільючык. Так атрымалася, што відэа на Раство было апошнім праектам, над якім мы з ім працавалі. Канешне, усе мы ведаем, што ён зараз з Господам, яму там добра, ён заўсёды марыў аб гэтай сустрэчы. Няхай Господ пашле суцяшэнні сям'і, родзічам і сябрам. Яго справа будзе жыць, ён быў прыкладам для нас усіх. Да сустрэчы ў раі, Мікалай Антоновіч.